Прывітанне. В эфіры праграма «Пік свабоды». Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы «Для чаго Пуцін прыехаў у Менск». Сёння наш госць, кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва, былы прадстаўнік міжнародных справах аб'яднанага пераходнага кабінету Валер Кавалеўскі. Валер, прывітанне. Добрый день, спадар Юрый, дзякую за запрашэнне. Валер, наколькі важнай з'яўляецца дамова аб взаемных гарантыях бяспекі Беларусі і Расіі, падпісаная сёння ў Менску Лукашэнкам і Пуціным на пасяджэнні вышэйшага дзяржсавету саюзнай дзяржавы. Ну, па ідэі, такія гарантыі, пэўныя гарантыі, былі і ў дамове аб саюзнай дзяржаве, і ў АДКБ, і вот недавно у новай мадыфікаванай ядзернай дактрыне Расіі, вот дамова, падпісаная сёння ў Менску, неяк істотна дапаўняе тыя гарантыі? Сапраўды, гэтая дамова, яна нібыта паўтарае вельмі многія, становіцца такім дадатковым слоем гэтых дамоўленасцяў, нейкіх новых механізмаў дзеля узаемнай гарантыі бяспекі. Разам з тым, тут важна ўлічваць кантэкст, у якім гэта адбываецца, тое, што ўсё ж такі адбываецца вельмі сур'ёзнае супрацьстаянне Расіі і Украіны ў ваенным плане, тое, што ёсць праз гэта супрацьстаянне з краінамі захаду, паміж Расіяй і краінамі захаду, і ў гэтым сэнсе для Расіі таксама важна прадэманстраваць тое, што яна не ізаляваная, тое, што яна нарошчвае вось гэтую сумнівную інтэграцыю з Беларусію, хаця якая больш выглядае як паглынанне. То бок ёсць перспектыва з боку Расіі, як гэта выглядае ў вачах замежнай супольнасці. Але калі казаць пра інтарэсы Беларусі, то гэта ўсё ж такі даволі небяспечнае развіццё падзей пры ўсёй сваёй сімвалічнасці, бо фактычна Беларусь ператвараецца ў ваенны пратэктарат Расіі. Мы бачым, што ўсё больш і больш Расія падмінае пад сябе нашу краіну менавіта ў такіх пытаннях, як ваенная бяспека і нацыянальная бяспека. Таму я б насамрэч не разглядаў гэта толькі як нейкі палітычны жэст. У гэта могуць быць і вельмі сур'ёзныя практычна наступствы для нашай краіны. Валер, некалькі месяцаў таму Пуцін ездзіў у Паўночную Карэю і падпісаў з Кімам падобную дамову, таксама дамову аб нейкіх взаемных гарантыях бяспекі. І вядома, што было пасля гэтага. Тысячы салдат Паўночнай Карэі фактычна вступілі в вайну Расіі з Украінай і ведуць баявыя дзеянні в Курскай вобласці Расійскай Федэрацыі. Цяперашняя дамова з Беларусю, ну так, вы сказалі, што былі і ранейшыя дамовы, таксама за нейкія гарантыі, но вот цяперашняя дамова можа быць сігналам, што і беларускае войска уступіць, уцягнуць яго ў гэтую вайну. Там ці в іншым месцы, в Курскай вобласці, ці ў іншых месцах. Але што беларускае войска вступіць в вайну? Дамова, вайна. Ну, такая небяспека заўсёды захоўвалася ад пачатку вайны і дагэтуль гэтае пытанне не сыходзіць з парадку дня. Ці пашле Лукашенка беларускіх вайскоўцаў для таго, каб удзельнічаць наўпрост у баявых дзеянняў. І тут мы, канешне, разумеем, што насамрэч Лукашенка удзельнічае ў гэтай вайне амаль ва ўсіх магчымых формах, ад ідэалагічнай, інфармацыйнай да паставак узбраення, да прадастаўлення ваеннай паветранай прасторы, ваеннай інфраструктуры на тэрыторыі Беларусі. І толькі аднаго гэтага часу не было зроблена, каб беларускія вайны не удзельнічалі ў гэтай вайне, і той кантэкст, які не дазваляў гэтаму здарыцца дагэтуль, ён застаецца актуальным, бо беларусы выступаюць супраць удзелу ў гэтай вайне. Калі казаць пра падтрымку таго ці іншага боку, тут можна спрачацца і ацэньваць, і параўноўваць гэтыя даныя, але ўсё ж такі абсалютная большасць беларусаў выступаюць супраць таго, каб наўпрост удзельнічаць у гэтай вайне, і гэтыя унутрыпалітычныя наступствы падобнага кроку, яны нікуды не падзеліся. Яны застаюцца актуальнымі, разумеючы, што і унутраныя нейкія патрасенні ў Беларусі, пратэсты супраць такога рашэння могуць таксама адбіцца і на сітуацыі ў Расіі. Таму я думаю, што ўсё ж такі менавіта гэтая верагоднасць, яна
пры тым, што яна захоўваецца, тым не менш яна застаецца не вельмі высокай. Яшчэ да адной важнай заявы, якая сёння прагучала, праўда, не за сталом перамоваў. Гэта заява дзяржсакратара Рады бяспекі Беларусі Александра Вальфовіча. Ён сказаў адносна ядзернай зброі расійскай у Беларусі, тактычнай ядзернай зброі, што ёсць дзве чырвоныя кнопкі, два ядзерных чемоданчыка, две ядзерныя валізкі. Адна ў Расіі, там, дзе расійская зброя, а другая ў Беларусі, у Лукашэнкі. Ядзерная кнопка. Это даволі дзіўная заява. Вот сёння ж Пуцін, ужо калі ён прыляцеў у Мінск, ён пра этую дамову пра ўзаемныя гарантыі сказаў, што она прадугледжвае і ўжыванне ядзернай зброі. У выпадку чаго? Тактычнай ядзернай зброі. Але пра кнопкі ён нешта не сказаў. Весь час раней, як мы памятаем, з Масквы, як мантру гаварылася, это расійская зброя, Расія будзе ёй кіраваць. А з Беларусі гаварылася альбо што не, мы будзем самі кіраваць, альбо што, як мы з Пуціным дамовімся, казаў Лукашенко, прынамсі на усебеларускім народным сходзе. Вот что означает эта заява Вальфовича? Это хлусня, это тэхнічны бок, в тым сэнсе, што можа быць сапраўды там беларускаму лётчыку, который будет сидеть за штурвалом бомбавіка с ядерной бомбой, фармальна ему аддаст загад Лукашенко, але фактычна не. Вот як вы інтэрпрэтуеце эту заяву Вальфовічу? Насамрэч, падобныя супярэчанні ў заявах расійскага і беларускага боку па пытанні ядзернай зброі, тактычнай ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі існавалі даўно. І менавіта у пытанні таго, хто кантралюе, хто прымае рашэнні аб ужыванні ядзернай зброі. І беларускі бок неаднаразова казаў пра тое, што гэта будзе ці сумесны кантроль, ці Лукашенко сам будзе вызначаць некія параметры ўжывання гэтай зброі. Расійскі бок, здаецца, больш стрымана сябе ў гэтым плане паводзіў. Маё тлумачэнне такое, што Крамлю не вельмі хацелася б, каб насамрэч у Лукашэнкі быў такі кантроль над ядзернай зброяй, таму што ён хоць і свой, але ўсё ж такі даволі непрадказальны партнёр, які неаднаразова паказваў, што ён можа свавольнічаць, што ён можа прымаць вельмі самастойныя рашэнні, якія могуць супярэчыць інтарэсам Расіі. Але для Лукашэнкі, для яго каманды вельмі важна падкрэсліць суб'ектнасць Лукашэнкі, што ён ўсё ж такі не проста атрымлівае на сваёй тэрыторыі і не выконвае рашэнні Пуціна па размяшчэнні ядзернай зброі ці па яго ўжыванні, а ўсё ж такі у яго ёсць пэўная прастора, ёсць магчымасць прымаць свае ўласныя рашэнні. І такім чынам ён пасылае свой сігнал такі, што, паглядзіце, я насамрэч чалавек, які кантралюе сітуацыю, які самастойна прымае гэтае рашэнне. Але тут і Вальфовіч, і іншыя, і расійскія прадстаўнікі, той самы Пуцін сёння, калі казаў пра ядзерную зброю, нейкім чынам абсалютна ігнаруюць міжнародныя дамоўленасці, сістэму нераспаўсюджання ядзернай зброі. Бо дамова аб нераспаўсюджанні ядзернай зброі наўпрост забараняе перадачу ядзернымі дзяржавамі, якой з'яўляецца Расія, неядзерным дзяржавам, якой з'яўляецца Беларусь, ці тэхналогіі, ці сродак дастаўкі, ці кантроля над ядзернай зброяй. І ў гэтым сэнсе чамусьці ні расійскі, ні беларускі бок ніякім чынам не каментуюць гэту сітуацыю. Мы таксама не заўважаем такой больш выразнай рэакцыі з боку міжнароднай супольнасці, хаця час ад часу ў нейкіх супольных камунікацыях, камюніке выходзяць такія папярэджанні пра тое, што гэта з'яўляецца парушэннем. Але калі казаць ужо пра нейкія практычныя наступствы такіх дзеянняў, то фактычна можна казаць, што да гэтага часу такіх наступстваў не адбывалася для Лукашэнкі ці для Пуціна. І, нарэшце, пра самую, можа быць, сенсацыйную падзею сённяшняга дня гэтага візіту Пуціна. Гэта арешнік Беларусі. На выніковай прэсавай канферэнцыі Лукашенко звярнуўся да Пуціна, сказаў, што Владимир Владимирович, прошу вас предоставить нам эту систему ракет
гэтыя ракеты сярэдняй далёкасці, што, маўляў, Польша цісне, Польша эскалюе, і нам, вот, каб нам абараніцца, значыць, эта ракета патрэбна. Вот вы показалі ва Ўкраіне, як бы она працуе. Путін сказаў, добра, мы дадзім. Мы дадзім і назваў тэрмін другая палова 25-го году. Давайте спачатку пра самае вот это рашэнне. Это меняе стратэгічны баланс в рэгіёне. Бо ядерная зброя это была ядерной зброей, а тут ужо ракеты сярэдняй далёкасці, это іншы клас зброі, она як бы і не ядерная, але з іншага боку вельмі эфектыўная і вельмі далёкасяжная. Вот с пункту гледжання стратэгіі это меняе баланс ці не? Я думаю, сапраўды гэта можа паўплываць на баланс з улікам таго, што парог для ўжывання такіх сістэм, як арэшнік, все ж таки значна ніжэйшы, чым ядернай зброі. І мы ўжо бачылі, што Расія мае такі прыклад ўжывання на практыцы арэшніка. Тое, што Лукашенко прапанаваў сябе у гэтай якасці, я думаю, што гэта пэўная загатоўка, што я думаю, што Расія магла пра гэта запытацца. Лукашенко, разумеючы, што ад гэтага адбіцца будзе немагчыма, то лепш все ж таки зрабіць гэта уласнай ініцыятывай. Я ўзгадаю, як у 23-м годзе Путін заявіў пра размяшчэнне ядернай зброі ў Беларусі, Лукашэнкі тады побач не было. І ўвогуле рэакцыя Лукашэнкі прыйшла даволі позна, праз некалькі дзён ці нават праз некалькі тыдняў. І выглядала так, што Путін заяўляе пра размяшчэнне ядернай зброі нібыта дзесьці ў адной са сваіх абласцей расійскіх, а не ў суверэннай незалежнай дзяржаве. Выглядала гэта вельмі кепска, і да гэтага часу, я думаю, пэўныя адгалоскі ў гэтага ёсць. Таму Лукашенко паспрабаваў перахапіць гэтую ініцыятыву, разумеючы, што адкруціцца яму ад гэтага не атрымаецца, тым не менш зрабіў гэта вельмі выразна падчас прэсавай канферэнцыі, нават не падчас нейкіх працоўных размоваў, а як бы каб гэта ўсе заўважылі, што гэта яго ініцыятыва, што ён тут суб'ект, што ён прымае падобнае рашэнне. Ну, а Пуціну, канешне, трэба было падыграць. Ну, зноў жа, як і была распрацавана гэтая загатоўка. Але ў цэлым, думаю, што гэта таксама і даволі такі выразная спроба псіхалагічнага ціску на Захад, як і многія іншыя дзеянні, канешне, паміж Лукашенко і Пуціним і ў рамках гэтай вайны. Гэта таксама і спроба нейтралізаваць размовы пра пастаўкі навейшых сістэмаў узбраення для Украіны з боку Захада. То бок сігнал такі: вы там можете пастаўляць што заўгодна, але аднак все адно у нас значна больш магчымасцяў дзеля таго, каб наносіць шкоду Украіне, знішчаць жывую сілу ці знішчаць маёмасць ва Ўкраіне. І в гэтым сэнсе таксама такі, як вы кажаце, стратэгічны баланс. В гэтым сэнсе у Пуціна ёсць магчымасць паказаць, што все ж таки Расія не адстае, што тыя навейшыя сістэмы, якія атрымлівае Украіна, яны будуць у пэўным сэнсе выраўненыя ці нейтралізаваныя праз пастаўкі ўзбраення такіх як арэшніка. Яшчэ такая цікавая дэталь. Словы Лукашенко, сказанные на этой прессовой конференции, что вот мы, мовляв, просим, у нас тут все, в принципе, как бы подрыхтаванае, мы не знішчалі тыя базы, сховішча, якія былі яшчэ для савецкіх ракет, але дадаў, што з адной умовай, што мэты для гэтай зброі будуць вызначацца вайскова-палітычным кіраўніцтвам Беларусі. І прычым сказаў, а это ж не ядерная зброя, тут як бы няма нейкіх абмежаванняў міжнародных. І Путін на это сказаў так дваіста, што з аднаго боку гэтыя ракеты нават на тэрыторыі Беларусі будуць захоўвацца, как он сказаў, комплексе ракетных войскаў стратэгічнага прызначэння РФ, але з іншага боку, ну да, калі Лукашенко себе выберет цель, то як бы мы это примем до уваги, а может быть и выкористаем. То есть он не сказал не-не-не, он сказал, ну, в принципе, да. А вот это сапраўды так, ці это, вот як написали уже, я бачу, кремлевские аналитики, прокремлевские аналитики из России в глобальной политике, что, ну, это такой, как бы, дорадчий голос. Это правда так, ці вот сапраўды Александру Егоровичу нарэшце-то дадут вот тую кнопочку. Не такую, так такую, но все равно своя кнопка.
Я пагаджуся з тым, што хутчэй это ўсё ж такі не прыняцце рашэнняў, гэта пэўны ўдзел у прыняцці рашэнняў. З тэхнічнага пункту гледжання, мне здаецца, Беларусі будзе даволі складана вызначаць цэлі для ўжывання такой зброі, бо няма такіх тэхнічных магчымасцяў. Ці яны вельмі абмежаваны ў параўнанні з тым, што мае Расія, якія ёсць у яе магчымасці. То бок нават у гэтым сэнсе ёсць даволі сур'ёзнае абмежаванне, куды вы хочаце ўжываць гэтую зброю, дзе, в якіх месцах, супраць якіх аб'ектаў. Бо гэтая сітуацыя даволі падвіжная. На полі боя ва ўкраіне, там і ў іншых месцах это ўсё вельмі хутка мяняецца. Мяняюцца і дыслакацыі, ці войскаў, ці нейкіх важных аб'ектаў. Таму я вас перапыню, но Лукашенко, вот кажучы Пуціну, тлумачучы, навошта гэта трэба, Арешнік, што ён нават сказаў, што у нас пагроза з боку Польшы больш, чым з боку Украіны. З боку Украіны не надта, а вот оттуда. А вот, можа, па Польшы Карагана вот марыць пра удары, кажа, нават і трэба, расійскі палітолог, ідэолог. Так можа і у Лукашэнкі таксама такое ёсць. А вот Польша на нас хоча напасть, а мы прэвентыўна Арешнікам. Ну, нават у рамках гэтых адносінаў Расіі і Беларусі, калі б яны былі найлепшымі саюзнікамі ў свеце в военно-палітычнай сферы, то ўсё ж такі наносіць удары па іншых краінах, якія на сённяшні дзень не з'яўляюцца удзельніцамі, наўпрост не з'яўляюцца удзельніцамі канфлікта, гэта вельмі сур'ёзнае рашэнне. Но гэтае рашэнне не можа прымацца аднаасабова Лукашэнкам, прыватнасці Лукашэнкам, бо ён вельмі залежны ад Пуціна. То бок такія рашэнні ўсё ж такі павінны абмяркоўвацца, узгадняцца, і наўрад ці Пуціну хацелася быць проста атрымальнікам такой інфармацыі, што там паўгадзіны таму Лукашенко нанёс удар па нейкіх аб'ектах у Літве ці ў Польшы. Таму тут застаецца вельмі шмат шэрых зонаў. Я думаю, што Лукашенко тут проста спрабуе зноў жа аказаць нейкі псіхалагічны ціск на міжнародную супольнасць, на нашых еўрапейскіх суседзяў у першую чаргу. Але з практычнага пункту гледжання гэта не мае сэнсу. І апошняе пытанне, оно, можа быць, не зусім да вас, але тым не менш яшчэ адзін дакумент важны, который быў падпісаны. Это дакумент об адзіным рынку электрычнай энергіі. Мы памятаем, дарэчы, што ў розных дамовах паміж Беларусі і Расіяй было запланавана ў 24 годзе падпісаць дамовы аб адзіным энергетычным рынку на агул, а это значыць газ, нафта, і электрычка. А засталася только электрычнасць. Я так разумею, што якраз этот рынок не самы такой вялікі і не самый деликатный. Самый деликатный, ясно, газ и нафта. Так вот, то, что подписали по электричности, а не подписали ни по газе, ни по нафте, якое это мае значение? Так, сапраўды, дзякую, што вы звярнулі ўвагу менавіта на тое, што это толькі электрычная энергія. Фактычна, это можна інтэрпрэтаваць як пэўную адмову Расіі ісці на шляху да сінхранізацыі палітык па нафце і па газу, бо гэта сапраўды стратэгічна важныя для Лукашэнкі галіны, накірункі. І у пэўным сэнсе электраэнергія на сёння Беларусь можа станавіцца экспарцёрам электраэнергіі. То бок няма дэфіцыту электраэнергіі для Беларусі на нашым рынку. То бок пакуль невядомы змест гэтага дакумента, невядома, як ён будзе выконвацца, якія мэты і задачы, які тут баланс інтарэсаў. Але прынамсі з агульнага пункту гледжання выглядае, што Расія ўсё ж такі адкладае такія важныя, стратэгічна важныя для Лукашэнкі, для яго эканомікі, мадэлі эканомікі рашэнні па нафты і газу. Таму тут якраз такі, я думаю, што Расія будзе спрабаваць надалей захоўваць магчымасць кантролю над Лукашэнкам. Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва, былы дыпламат Валер Кавалеўскі. А за тым, як падзеі будуць разгортвацца далей, у тым ліку і якія дэталі больш падрабязныя, больш важныя, магчыма, нават сённяшняга візіту Пуціна, за гэтым усім вы, шаноўныя гледачы, можаце сачыць у праграме «Пік свабоды». Дзякуй, да пабачэння.